На протягу апошніх гадоў у нашым горадзе провады зімы праходзяць у фармаце народнага гуляння. Таму таксама вырашылі зрабіць іх гэтак. Захоўваюцца ўсе традыцыі, як у часы нашых продкаў, усе традыцыі скіраваны на то, яка прагнаць зіму і сустрэць вясну. Свята пачнецца з тэатралізаванага прадстаўлення «Зіма бывай, вясне пачатак», дзе будзе спальвацца галоўны атрыбут свята, гэта пудзіла масленіцы. Таксама жыхароў і гасцей горада чакае вельмі шмат цікавостак. Гэта будуць і гульнёвыя забавы, і конкурсы, і гульнёва-тэатралізаваныя святы, і канцэрты. Але, на мой погляд, самым цікавым будзе канцэртная праграма фольк-бэнда «Неруж» з Мінску, які прадставіць вельмі шыкоўнае канцэртнае прадстаўленне. Мы будзем рады бачыць усіх жыхароў і гасцей горада, каб разам з намі адзначыць гэта свята і раздзяліць з намі гэта вяселле.